Гаспадары прыватных дамоў рыхтуюцца загадзя да халадоў. Назапашваюць дровы і брыкет, з вясны рамантуюць печы, прачышчаюць дымаходы. Да візітаў супрацоўнікаў маладзечанскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях прывыклі. Інспектары на гэты раз асаблівую ўвагу удзялілі адзінокім і адзінока пражываючым грамадзянам, сем'ям з непаўналетнімі дзецьмі. Таму што статыстыка рэч упартая. Вельмі многія пажары з ахвярамі здараюцца менавіта з-за невыканання самых простых правіл пажарнай бяспекі. На пожарах с начала года на территории района погибло 5 человек. Основной причиной пожаров является неосторожное обращение с огнем. По проведенным дознаниям 27 случаев – это неосторожное обращение с огнем. И в 19 случаях причинами пожаров стали неисправность печного отопления либо использование другого оборудования отопительного. В настоящий осенний период все готовятся к зимнему периоду. И, конечно же, хочется обратить особое внимание на то, что необходимо проверить тщательно состояние дымоходов, потому что большая часть пожаров происходит именно от неправильной эксплуатации и применения дымоходов. Ну и остальная часть происходит от неправильной эксплуатации печей. Выратавальнікі ў дамах прыватнага сектара ў Красным і Канчанах бывалі і раней. Праводзілі гутаркі, нагадвалі правілы эксплуатацыі печаў. Каму патрэбна, выдавалі прадпісанні, а цяпер правяралі, што гаспадарамі зроблена за вясну-лета. Тая ж пабеленая печ не толькі для эстэтыкі, а ў першую чаргу для таго, каб былі бачны трэшчыны, па якіх праходзіць дым. Члены рэйдавай групы не паляніліся зазірнуць і на гарышчы. Там часта каля дымахода бываюць склады непатрэбных рэчаў. Нагадвалі гаспадарам, што на ляжанках не дапускаецца сушка адзення і дроў. Мэбля таксама не павінна быць размешчана ў непасрэднай блізкасці ад печы. 12 октября произошел пожар в деревне Красная по улице Максима Богдановича, где, к сожалению, произошел трагический случай, погиб гражданин 1964 года рождения. Гражданин относился к категории инвалиды, инвалид второй группы, не ходил, проживал с сожительницей. И по предварительным данным причина пожара будет курение. Обращаем внимание в первую очередь не только, скажем так, пенсионеров, но и их родных и близких, детей, чтобы посетили своих престарелых, обратили внимание на состояние печного отопления. И, конечно же, установили либо проверили работоспособность автономных пожарных освещателей. По крайней мере, это прибор, который позволяет на ранней стадии обнаружить загорание. Выратавальнікі нагадалі, што дыханне паветра, у якім знаходзіцца ўсяго 0,1% вуглякіслага газу, праз пэўны час прыводзіць да летальных выпадкаў. Таму інспектары раздавалі не толькі папяровыя памяткі і буклеты, але і чарговыя прадпісанні тым з вяскоўцаў, хто пакуль не да канца выканаў работу над памылкамі ў заданні па пажарнай бяспецы. Праз пэўны час людзі ў пагонах абавязкова ў гэтыя дамы вернуцца. Зноў жа па статыстыцы, менавіта ў халодную пару года павялічваецца колькасць пажараў і ўзгаранняў як у дамах прыватнага сектара, так і ў гарадскіх кватэрах. Перажыць непагадзь і халады ў цяпле не складана, калі не забываць выконваць тыя правілы бяспекі, якія па пунктах пералічаны ў каляровых буклетах ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Такія памяткі інспектары пакідаюць падчас сваіх візітаў і дзецям, і дарослым. Алла Маркелова, Марина Гончарова, МКТБ.